Пакуль іміджмейкер Тимоти Белл піша прыкладны план, як зрабіць з Беларусі нешта прыгожае для Еўропы, вядомыя паліттэхнолагі лічаць, што для гэтага давядзецца мяняць краіну ці ствараць афшорны куток у цэнтры Еўропы для заходняга бізнесу. Еўрарадыё дазванілася да знакамітага піяршчыка лорда Белла, які атрымаў замову ад Лукашэнкі дапамагчы змяніць імідж Беларусі. Прэзідэнт сказаў, што раней ён не звяртаўся да стварэння іміджу за мяжой, а зараз у яго з'явілася такое жаданне, і ён бы хацеў, каб мы яму дапамаглі. Таму цяпер мы пішам прыкладны план дзеянняў, я павінен паказаць Лукашэнку свае прапановы на працягу наступных 2 тыдняў. Дырэктар па псіхалогіі і палітычнай рэкламе Цэнтра палітычнага кансультавання Нікола М. Ігар Мінтусаў лічыць, што каб змяніць імідж, трэба будзе пайсці на кардынальныя меры, якіх сёння ад Беларусі патрабуе Евросоюз. В Беларуси сложился маргинальный имидж. Это закрытая страна, где президент делает все, что хочет, не советуясь ни с оппозицией, ни со своими гражданами. Надо не совершать тех поступков, которые вызывают раздражение европейской общественности. Нельзя разгонять дубинками демонстрации, нельзя за убеждение сажать людей в тюрьмы. Украінскі палітолог і іміджмейкер Віктор Небаженко, які калісьці працаваў над іміджам Леоніда Кучмы і маладой Юліі Тимошенко, мяркуе, што першая рэч, якую трэба было б змяніць Лукашэнку для паляпшэння рэпутацыі краіны, гэта стварэнне перспектыўных умоваў для інвестараў, а на дэмакратыю і свабоду можна заплюшчыць вочы, лічыць палітолог. Страна должна быть более открыта и легкодоступной хотя бы для бизнесмена. То есть вот создавать какой-нибудь такой офшорный уголок в центре Европы для западного бизнеса, это было бы соблазнительно. На все остальное они бы закрыли глаза. На думку Віктора Небаженкі, Александр Лукашенко звярнуўся менавіта да лорда Белла, бо той, маючы контакты з патрэбнымі людзьмі ў Еўропе, можа выканаць ролю каналу з Захадам. Спрашивал часто политтехнологов в Москве, ну как же вам дают такие заказы и такую страшную работу, ответственную, где явно вы не потянете. А главное не это, главное то, что нас воспринимают как людей, которые имеют легкий доступ сначала к Ельцину, а потом к Путину. Вот примерно, я думаю, с такой же тайной мыслью ваш руководитель и дружит сейчас с постаревшими лондонскими политтехнологами. А вось аналітык Александр Фядута скептычна ставіцца да працы лорда Белла. Спадар Фядута лічыць, што нічога канкрэтнага лондонскі піяршчык зрабіць не здолее. Тимоти Белл может змясціць пэўныя артыкулы ў пэўных сродках масавай інфармацыі. Ну и там будут писать про то, что пенсионеры в Беларуси отрымліваюць пенсию. Политтехнолог может уздзейнічаць, а пиарщик может агучваць тое, что ёсць. Вось гэтым і будзе займацца Тимоти Белл. Ён не будзе казаць Лукашэнку змяніся. Звычайна улады краінаў звяртаюцца па дапамогу паліттэхнолагаў ды піяршчыкаў на кароткі тэрмін. Так, у 2006-м падчас падрыхтоўкі да саміту Вялікай Васьмёркі ў Санкт-Пецярбургу над іміджам Расіі працавала буйная кампанія заходніх іміджмейкераў. І чамусьці менавіта зараз Беларусь вырашыла падправіць сваю рэпутацыю. Віталіна Грахоўская, Еўрапейскае радыё для Беларусі.